Прывітанне! Усім привіт! Здрасте! Мы сегодня поразмаўляем про червоного монстра, Критические дни. Эти дела. Друзей на красной машине. и сябровок с Краснодара. Здравствуйте, уважаемые леди и джентльмены. Мы начинаем урок сексуального характера. Открытые стигматы, Карацей, мы поразмаўляем про менструацию. Про месячные. Которые у женщин идут регулярно, каждый месяц. Сюрприз, правда? Scarlet chariot, needling harp, the pomegranate molasses. Моя маці не паспела мне распавесці пра месячнае. За яе гэта зрабіла моя сяброўка. Аднойчы яна сказала: «Ведаеш, у нас з табой хутка пачнецца цечка». Я была ў шоку. Я подумала: мы што, як сабакі? Now with an ultra-brilliant core. У маім класе пра месячныя мы сталі размаўляць вельмі рана, яшчэ літаральна ў першыя класы школы. Мы ведалі, што ёсць пракладкі, і былі ўпэўненыя, што гэта як памперсы проста для дарослых жанчын. Пра тое, што такое ўласна месячнае, даведалася ад своднай сястры. У нейкі момант яна запыталася, ці ведаю я, навошта патрэбныя пракладкі, і я абсалютна сур'ёзна сказала: «Да, канешне, гэта на выпадак, калі жанчына апісаецца». Яна рассмяялася, патлумачыла, навошта на самой справе патрэбныя, што вось ёсць месячныя, ёсць ва ўсіх, кожны месяц. І гэта нармальна, але пакуль табе пракладкі не трэба, будуць трэба пазней. На жаль, бацькі так ніколі са мной пра гэта і не паразмаўлялі. Моя мама тоже не совсем успела со мной поговорить по поводу месячных. Они начались ровненько в мой 12-й день рождения. Представьте себе картину. Дом полный гостей, в основном друзей родителей. Я вся в светленьких джинсах, светленькой кофточке, такая с длинными темными волосами. Отхожу от стола, захожу в туалет, сажусь, смотрю... А там просто вот, что происходит вообще? Что это такое? Полный дом абсолютно посторонних людей. Не заорать мама на всю квартиру. И как бы просто там тихонечко что-то там как-то приоткрывается дверь такая, я выглядываю, где там мама будет идти мимо туалета, типа иди сюда, там, что такое, и мама такая: «О, заходит, доченька, ты стала девушкой». И я такая: «Окей». И просто всю остальную половину вечера я как бы радовалась, потому что все женщины такие типа: «Оп, какая у нас замечательная новость, ребенок-то повзрослел». Но все равно опыт такой был, типа, первые секунды, что происходит? Я умираю, у меня неизлечимая болезнь. Что это? Мама, мамочка. Получается очень странно, что мы живем вроде в 21 веке, тем не менее понятно, что до сих пор наши девочки мало знают, как устроено их тело, и мало могут контролировать эти процессы. И опять же, если мы посмотрим учебники биологии или в принципе те школьные учебники, по которым девочкам хоть в какой-то мере рассказывают
о их физиологии, к сожалению, мы там не увидим каких-то понятных описаний, почему у девочки с какого-то определенного момента начинают месячные идти по-разному, ну, каждый месяц. Тем не менее, мы можем увидеть упоминание о том, что девушка должна как-то хранить свое целомудрие, потому как если она его не хранит, то она похожа на некачественный с поврежденной крышкой йогурт, который в магазине никто не хочет покупать. Попробуем. Теперь кто-нибудь хочет купить этот йогурт? Не опасен он. Кто тут единственный мужчина, которому может полностью доверять девушка? Моя мама йогурт? Марья Ивановна йогурт? Что, Ленка тоже йогурт? И так что получается, все женщины йогурт? Этого не может быть, нет. Сёння на рынку ёсць вельмі шмат розных сродкаў гігіены, якія дапамагаюць перажыць месячныя больш камфортна. Гэта і больш звыклыя для нас пракладкі, тампоны, гэта менструальныя шашы, шматразовыя пракладкі і нават такія адмысловая ніжняя бялізна, якая не працякае. Знайсці інфармацыю пра гэтыя сродкі, пра то, як размаўляць пра іх з дзяўчынкамі малодшага ўзросту або падлеткамі можна на сайтах кампаніі, якія вырабляюць пракладкі, тампоны, менструальныя шашы, а спасылкі на гэтыя сайты вы сможете знайсці ў апісанні відэа ніжэй. Недавно появилась такая инициатива в одном из ведущих вузов Беларуси, в частности, Лингвистический университет или там бывший ИНЯС, когда студентка подняла вопрос об отсутствии, например, бесплатных автоматов для личных гигиенических средств для девочек. И она, в общем-то, целую опытанку провела на эту тему. И сейчас пытается договариваться с теми, кто в Беларуси может поставить такие аппараты. И, в общем-то, то, что появляются такие студентки, которые поднимают такие вопросы, это замечательно. Месячные – это нормально. Казаць пра месячнае гэта таксама нармальна. Нармальна папрасіць свайго партнера набыць табе пракладкі ці тампоны у краме. Нармальна не хаваць пракладкі, то ж гігіенічныя сродкі на дно карзіны. Нармальна папрасіць у сваёй калегі пракладку, калі ў цябе раптам няма. І нармальна не хаваць яе нідзе ў кішэньку, у торбачку, а проста ўзяць яе ў руку і пайсці ў прыбіральню. Гэта нармальна. Мы живем в обществе, где абсолютно нормально прокричать из туалета о том, что «Вась, у вас закончилась туалетная бумага, помоги мне здесь, пожалуйста». Но абсолютно ненормально, когда женщина громко озвучивает то, что «Ой, у меня начались месячные, как бы мне нужны прокладки или тампоны, потому что фу». Свой мінулы дзень народзінаў я святкавала ў выключна жаночай кампаніі. І калі я зразумела, што да мяне ў кватэру прыйдзе каля 10-15 жанчын, падумала, што будзе вельмі добрая праява ветлівасці паставіць у прыбіральні невялікі кантэйнер з тампонамі, каб усім было камфортна. З таго часу ён там так і стаіць, тампоны перыядычна папаўняюцца. І я заўважыла, што жанчыны і мужчыны, якія прыходзяць да мяне ў кватэру, рэагуюць вельмі па-рознаму. Жанчыны альбо не кажуць нічога, альбо кажуць «дзякуй», таму што ім прыемна пра іх паклапаціліся, ім банальна зручна, калі ім трэба тампон, ім не трэба ісці з прыбіральню, калідор, шукаць нешта ў сябе ў торбе, ці запытвацца ў мяне, ці ёсць у мяне тампон. Раптам ім сорамна. Яны проста могуць узяць і скарыстацца, і гэта вельмі зручна. А мужчыны задаюць адно і тое ж пытанне. Цалкам адэкватныя, адукаваныя мужчыны запытваюцца, а навошта гэта там стаіць? Напэўна, трэба адказваць на выпадак, калі у вас з носу пацячэ кроў, вы зможаце скарыстацца. Цяпер у свеце існуе шмат прыкладанняў для таго, каб жанчыны адсочвалі свой цыкл. Напрыклад, я карыстаюся беларускім
Фло. Функцыянал вельмі лёгкі. Можна адсочваць сваё самаадчуванне ў часе менструацыі. Бацькам варта было б перад тым, як усталёўваць такое прыкладанне на смартфоны дзяўчынак, расказаць, што такое авуляцыя, як гэта адбываецца, як месячныя, колькі дзён яны доўжацца, як адсочваць, на якія кнопкі націскаць. У розных жанчын месячныя могуць праходзіць вельмі па-рознаму. Хтосьці можа также актыўна займацца спортам, весці такі ж самы лад жыцця, як і звычайна, у той час, як іншыя жанчыны церпяць моцны боль, і можа балець ці крушыцца галава, і могуць быць нейкія іншыя вельмі непрыемныя сімптомы. Часам, калі жанчыны звяртаюцца з сімптомамі гэтымі да сваіх гінеколагаў, гінеколагі кажуць: ну, ва ўсіх па-рознаму, гэта нармальна, цярпі. Не, цярпець гэта ненармальна. Калі ваша доктарка кажа вам проста перацярпець, змяніце доктарку. Таму што кепскія непрыемныя сімптомы могуць быць насамрэч сімптомамі большых праблемаў. Але ўсё адно трэба памятаць, што, ну, праўда, месячныя могуць праходзіць па-рознаму. І калі ваши сімптомы не падаюцца вам надта складанымі, просто живите, как живете. Когда я училась в университете, у меня была подруга, которая всегда вызывала скорую в первый день месячных. И так как она это делала достаточно регулярно, она себя чувствовала очень комфортно. И, собственно говоря, именно тогда я узнала, что есть женщины, которым необходима такого рода помощь. И, собственно говоря, не нужно бояться не звонить в скорую, не вызывать скорую. И эффект от укола таков, что человек на следующий день вполне нормально себя чувствует. И не нужно этого бояться. Просто нужно всегда помнить о том, что ваше тело – это только ваше дело. Блог разом с сяброўкамі и котками. Подписывайтесь на канал. И ставьте лайки. Не стесняйтесь ваших месячных. У-у-у!